29 траўня 85-го англійскі Ліверпуль выходзіць на поле супраць італьянскага Ювентусу. Брытанцы дамінуюць у Еўропе, і гэта 5-ты фінал за апошнія 9 гадоў. Яны дзейныя ўладальнікі трафею і маюць у сваім актыве ўжо 4 кубкі. Аднак пасля гэтага матчу на наступныя 6 гадоў Ліверпуль быў пазбаўлены еўрапейскіх турніраў, а рэшта англійскіх клубаў засталася без кантынентальных спаборніцтваў на 5 гадоў. Вітаю, сябры! Вы на канале Fergie Time, і ў сённяшнім выпуску я распавяду вам пра трагедыю, што змяніла ўвесь еўрапейскі футбол. Сябры, калі ласка, напішыце каментар пад гэтым відэа, бо толькі з вашай дапамогай гэты канал можа развівацца далей. Меркаванне кожнай і кожнага ў каментарах вельмі матывуюць для далейшай працы. Стадыён Эйзель быў пабудаваны ў 30-м годзе да стагоддзя незалежнасці Бельгіі і ўмяшчаў 70 000 чалавек. Арэна карысталася попытам і да 85-го прымала 3 фіналы Кубка еўрапейскіх чэмпіёнаў, 3 фіналы Кубка ўладальнікаў кубкаў і нават фінал Еўра-72, калі ФРГ разграміла зборную Саюзу 3-0. З часу будаўніцтва за 55 гадоў рэканструкцыі не было, хоць стадыён відавочна чакаў будаўнікоў. 5 гадоў таму англійскія фанаты Арсенала ўжо былі тут на прайграным фінале Кубка кубкаў і ўжо тады называлі арэну сметніцай, бо на стадыён можна было трапіць наўпрост, выбіўшы нагой крохкія шлакаблокі ў сцяне арэны. Аднак ніхто на скаргі не звярнуў увагі. Футбольны фанатызм у Англіі на той момант набыў вялікай папулярнасці. З дапамогай наўкола футбольных боек людзі выражалі свой пратэст супраць рэформ Маргарет Тэтчер, а яго ж папулярнасці дадавалі і журналісты, што сталі публікаваць фота фанатаў з апавяданнямі пра іх бойкі з супернікамі. За год да Эйзеля у Рыме у фінале супраць Ромы, калі Ліверпуль выйграў свой 4-ты тытул, пасля гульні звычайныя заўзятары чырвоных пацярпелі падчас нападаў з боку італьянскіх фанатаў. Да 200 чалавек атрымалі розныя пашкоджанні, а да 15 фанатаў Ліверпулю атрымалі нажавыя раненні. Сярод іх быў нават 13-гадовы падлетак. Таму некаторыя з фанатаў Мерсісайду відавочна прагнулі помсты. Дырэктар Ліверпулю прапанаваў з падтрымкай Ювентуса перанесці фінал на новыя стадыёны на кшталт Камп Ноу ў Барселоне ці Сантьяго Бернабеу ў Мадрыдзе. Аднак УЕФА адмовіла гэтай прапанове, заявіўшы, што ўжо позна нешта мяняць. Ліверпуль і Юве атрымалі ля 15 000 квіткоў кожны. Аднак у Брюссель прыехала значна болей заўзятараў, чым тыя 60 000, што стадыён мог тады ўмясціць. Беспарадкі пачаліся яшчэ перад гульнёй, калі паліцыя зафіксавала нязначныя бойкі і рабаванне ювелірнай крамы. Самыя заўзятыя фанаты занялі супрацьлеглыя трыбуны, але ў сектары Z, які прымыкаў да часткі трыбуны чырвоных, было шмат прыхільнікаў італьянцаў, пераважна з мігрантаў. Прыхільнікі Юве атрымалі білеты на сектар Z праз чорны рынак і спекулянтаў, але бельгійская паліцыя заяўляла, што мае досвед у стрымліванні вялікіх груп фанатаў і не бачыла праблемы. Хіба гэтай самаўпэўненасцю можна патлумачыць тое, што вельмі мала паліцэйскіх было непасрэдна на стадыёне. На супрацьлеглых сектарах фанаты італьянцаў вывешваюць перад матчам банер Red Animals і правакуюць брытанцаў. Паліцыя не звяртае ўвагі. Перад пачаткам гульні фанаты Ліверпуля на сектарах X і Y і заўзятары Юве на суседнім сектары Z пачалі абменьвацца абразамі, запускаць ракетніцы ды кідаць кавалкамі шлакаблокаў і бетона, з якіх была збудавана арэна. Потым брытанцы пералезлі праз металічную сетку між сектарамі і пачалася бойка. У ход, акрамя красовак, пайшлі флагштокі і жалезныя стрыжні. Ахова з паліцэйскіх, што была між сектарамі, наўпрост уцякла. Пад ціскам брытанцаў заўзятары сектара Z адступілі да сцяны насупраць сектара Ліверпуля. Памылковае рашэнне прынялі і паліцыянты, што пачалі блакаваць выхады з арэны і не пускаць людзей, што ўцякалі з сектара Z. Калі ля той сцяны скупілася некалькі сотняў чалавек, а няго ж яна не вытрымала і рухнула. Шмат людзей загінула адразу. Вялікая колькасць трапіла ў цісканіну, дзе па іх беглі і лезлі іншыя фанаты. Людзі падалі адно на аднаго,
Заўзятары Ювентуса спрабавалі ўратавацца ад бойкі, а паліцыя не пускала іх на поле замест паратунку. Людзі ўсё ж прарываюцца, забягаюць нават у распранальню Ювентуса, дзе ім надаюць дапамогу масажысты і дактары італьянскай каманды. Футбалісты ў шоку. Спачатку ім кажуць, што загінула двое, потым што яшчэ болей. Абаронца Ліверпуля Марк Лоўрэнс прыгадваў, што яны бачылі цяжка параненых людзей, але яшчэ не ведалі пра колькасць загінулых. На супрацьлеглым баку фанаты Ювентуса выломваюць трубы загароджы і намагаюцца прарвацца па бегавым дарожкам да фанаў англічан. Толькі ўмешванне паліцыі іх спыняе. Плаціні і іншыя лідары старэнькай пані выпраўляюцца заспакойваць уласных фанатаў, тыя ж, у сваю чаргу патрабуюць у іх адмовіцца ад гульні. Шакаваны трагедыяй прэзідэнт Ювентуса Джані Аньелі пакідае стадыён. Хаос скончыўся толькі праз паўгадзіны з дадатковым атрадам бельгійскай паліцыі. Гледачы з іншых сектараў былі збянтэжаныя. Яны не цямілі, што дзеецца, а дыктар на стадыёне заклікаў захоўваць спакой і паведаміў, што фінал пачнецца з спазненнем. У спісу пацярпелых, апублікаваным пазней, было 39 чалавек, 32 італьянцы, 4 бельгійцы, 2 французы і 1 ірландзец. Наймалодшаму загінуламу было толькі 11 гадоў. Больш за 400 чалавек атрымалі пашкоджанні. Гульня была адкладзена на 1,5 гадзіны. Калі футбалісты даведаліся пра смерці, то галоўны трэнер Ліверпуля сказаў, што яны не выйдуць на поле. Тое ж меркаванне мелі і футбалісты Ювентуса. Аднак начальнік паліцыі Брусэлю пераканаў іх выйсці на матч, каб заспакоіць сітуацыю ў горадзе, бо чакаўся працяг беспарадкаў. Капітан чырвоных Філ Ніл выйшаў на поле і супакойваў заўзятараў. Абедзве каманды вырашаюць усё ж выйсці на поле, і адбываецца найгоршы фінал у гісторыі. Каманды выходзяць на поле, а ў 100 метрах працягваюць даставаць з-пад завалаў і ратуюць людзей медыкі. Паліцыя ледзьве стрымлівае фанатаў абедзвюх каманд. Гульня стае вельмі супярэчлівай, бо некаторыя лічаць, што Мерсісайд наўпрост засудзілі, не прызначыўшы пенальці ў вароты Ювентуса. Матч скончыўся мінімальнай перамогай Ювентуса, дзякуючы голу Мішэля Плаціні з вельмі сумнеўнага пенальці на 56-й, які той радасна святкаваў, пры тым, што ў дзесятках метраў ляжалі загінулыя. Пры гэтым фол, імаверна, быў па-за штрафной. У Італіі гульцоў Юве жорстка крытыкавалі за іх недарэчныя святкаванні пасля гульні, бо не да каляды, калі поўна хата бяды. Таксама некаторыя гульцы Ліверпуля плёскалі сваім фанатам паміж сектарам X і Z. Футбалісты чырвоных усвядомілі маштаб трагедыі толькі калі селі ў аўтобус, каб ехаць у аэрапорт. Іх акружыў натоўп фанатаў Ювентуса. Паліцыя ахоўвала каманду ўсю дарогу, і аўтобусу Ліверпуля дазволілі выехаць непасрэдна на ўзлётна-пасадачную паласу ў аэрапорце Брусэля, каб пазбегнуць небяспекі для гульцоў. Падчас боек зазналі пашкоджанні і фанаты Ліверпуля. Спачатку толькі заўзятары чырвоных былі прызнаны віннымі ў трагедыі. З 26 падсудных віннымі былі вызнаны 14 ліверпульцаў і атрымалі па 3 гады вязніцы. Пасля 18-месячнага следства было зазначана, што віна ляжыць не толькі на фанатах, але і часткова таксама на паліцыі і ўладах. Кіраўнік бельгійскага футбольнага саюзу атрымаў 6 месяцаў умоўна за дазвол прадаваць квіткі на сектар Z мясцовым жыхарам, якія потым перапрадалі іх італьянскім фанатам. А капітан Йохан Махьё атрымаў 6 месяцаў умоўна і сімвалічны штраф, як кіраўнік усёй паліцыі на стадыёне. Тагачасны бургамістр Эрве Буруон быў апраўданы, як і кіраўнік брусельскай паліцыі Мішэль Кенсье. Бельгіі забаранілі прымаць еўрапейскія фіналы цягам 10 гадоў. Праз 5 дзён пасля трагедыі англійскія клубы былі адхілены ад удзелу ў еўракубках на 5 гадоў, а Ліверпуль на 6. Чэмпіянат Англіі праз еўрапейскі бан пакінулі топ-гульцы на кшталт Гары Лінекера, Глена Ходла і Марка Хьюза, а стыль гульні ў чэмпіянаце быў спрошчаны да тактыкі бей-бяжы. Маргарет Тэтчер выкарыстала трагедыю як нагоду для навядзення парадку. Быў введзены строгі пашпартны кантроль для заўзятараў з дапамогай ID-картак. Распачалася супраца з іншымі краінамі ў плане бяспекі на футболе. Уведзена відэаназіранне. Праблема набыла яшчэ большы сэнс пасля трагедыі на Хілсбра.
На стадыёнах цалкам забаранілі стаячыя трыбуны і прыбралі высокія металічныя агароджы паміж полем і фанатамі. А няго ж змяніцца вырашылі і клубы, каб вярнуць грошы і прэстыж. Пазней у 90-х топ-каманды аддзяліліся ад лігі і стварылі англійскую прэм'ер-лігу. УЕФА таксама забараніла стаячыя месцы на трыбунах і дазволіла толькі сядзячыя месцы. Быў наладжаны кантроль за продажам квіткоў. Стадыён Эйзель быў рэканструяваны толькі ў 95-м годзе і перайменаваны ў стадыён караля Бадуэна. А ў 96-м прымаў ужо фінал кубка ўладальнікаў кубкаў між ПСЖ і венскім рапідам. А ў 2000 годзе там было праведзена некалькі матчаў чэмпіянату Еўропы. Арэна і цяпер застаецца асноўным стадыёнам зборнай Бельгіі. Ліверпуль ды Юве упершыню пасля трагедыі сустрэліся толькі ў 2005-м у чвэрцьфінале Лігі чэмпіёнаў. На Энфілдзе заўзятары Мерсісайда зладзілі перформанс з надпісам «Сяброўства», аднак італьянскія фанаты знарок адвярнуліся ад поля. Гэты жэст быў выкліканы недастатковай увагай да трагедыі па меркаванню італьянцаў. Трагедыю на Хілсбора, калі загінула 97 фанатаў Ліверпуля, клуб шанаваў і узгадваў значна болей. Аднак частка заўзятараў Юве ўсё ж плёскала банеру брытанцаў, а легенды клубаў Плаціні і Раш вынеслі шыльду ў гонар салідарнасці і падтрымкі. У гульні на поле Юве ужо італьянскія заўзятары зладзілі перформанс з словамі «Лёгка казаць, цяжка дараваць, Бог існуе» і з пасылкай на тую самую катастрофу Хілсбора з смерцямі фанатаў Мерсісайду. Пасля клубы дагэтуль больш не гулялі між сабой. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце гнеўны або добры каментар пад гэтым відэа. Не вельмі важна пачуць вашае меркаванне. Гэта істотна дапаможа ў прасоўванні беларускамоўнага кантэнту. Ну а пакуль.